Узнагорода знайшла свайго героя. Супрацоўнікі ДАІ уручылі падзяку неабыякаваму вадзіцелю, які дапамог маладому чалавеку з інваліднасцю. Нагадаем, на мінулым тыдні Дмітрый Іванов заўважыў, як пасярод аўтадарогі Гомель-Рэчыца ідзе мужчына. Аўтаматар звярнуўся да інспектараў ДАІ. Пакуль яны не прыбылі, вадзіцель ехаў за пешаходам і асвятляў фарамі, каб той заставаўся ў зоне бачнасці. Высветлілася, мужчыне 31 год, мае пасведчанне інваліда. Міліцыя ўстанавіла яго месца пражывання, даставіла дадому і падарыла флікер. Малады вадзіцель ўжо неаднойчы такім чынам дапамагаў людзям пазбегнуць трагедыі. Чалавек ідзе па дарозе, каб не быў совершён на него наезд, каб яго ніхто не збіў, каб чалавек не сел вдруг, і каб как бы для маці гэтага чалавека не было трагедыі. Сохранить жизнь – это важно. Я не знаю, почему так не поступил другой человек. Просто дальше шел по дороге, и все. То пойдет к обочине, то пойдет по центру дороги, им, чтобы его никто не задавил, так сказать. Принял решение, что лучше сопровожу. Для меня это никакой сложности нет. Обычный человеческий поступок. Супрацоўнікі ДАІ заклікаюць грамадзян заставацца уважлівымі да таго, што адбываецца на дарогах. Еще раз хочется обратиться ко всем участникам дорожного движения, не оставаться равнодушным. Если вы видите пешехода, который не обозначен световозвращающими элементами, передвигается по проезжей части, по обочине и находится в состоянии опьянения, позвоните на линию 102. Тем самым вы сохраните жизнь этому пешеходу и другим участникам дорожного движения.